Каляды скончыліся, насельніцтва да бліжэйшых святаў спыніла масавую закупку харчовых і прамысловых тавараў. Гандлёвыя арганізацыі Магілёва падводзяць вынікі працы. З запланаванага атрымалася выканаць не ўсё. Працяг тэмы далей. Амаль 700 мільёнаў рублёў трапіла ў гарадскую казну Магілёва ў перыяд з пачатку снежня і да сярэдзіны студзеня. Усё гэта дзякуючы святочным акцыям і кірмашам. Тавараабарот, як адзначаюць спецыялісты, неблагі, але і гэта лічба магла быць значна большай. Калі прадукты харчавання карыстаюцца больш-менш стабільным попытам на працягу года, па прамысловых таварах назіраецца пэўны спад. Учитывая прошлогоднюю, скажем так, ситуацию, когда люди активно покупали сложно-бытовую технику, мебель, ну и сложно-технические все товары, конечно, таких уже объемов мы не достигнем в этом году. У гэтай сувязі спецыялісты сектара гандлю пэўную стаўку робяць на продаж тавару праз выкарыстанне льготнага крэдытавання. Больше всего за этим кредитом обращаются молодые семьи, граждане, которые получили жилье за счет льготных кредитов Беларусьбанка по 185 указу. Есть малообеспеченные семьи из числа многодетных семей. Актыўнасць гэта, дарэчы, пакідае жадаць лепшага. У Магілёве з пачатку дзеяння указа прэзідэнта краіны аб ільготным спажывецкім крэдытаванні з верасня і па снежань 2009 было заключана 59 дагавораў, амаль на 216 мільёнаў рублёў. Для Магілёва лічба невялікая, але для малазабяспечаных сем'яў льготная айчынная прадукцыя, добрая падтрымка. І тэрміны задавальняюць і вытворца. Я беру на 3 года льготный кредит, потому что он более выгодный. Наши производители мне нравятся. Таксама для стымулявання пакупніцкай актыўнасці ўжо на 12 лютага ў Магілёве запланавана правядзенне чарговай гарадской выставы кірмаша. Наколькі паспяховай яна будзе для прадпрыемстваў грамадскага харчавання і перапрацоўшчыкаў сельгаспрадукцыі, пакажа бліжэйшы час. Седа Каспарова, Юрый Ауласцоў, навіны рэгіён.